калі касцёл зразумеў тым, што Найсвяцейшы сакрамент можна насіць не толькі да хворых, але што яго можна захоўваць доўгі час і выстаўляць на адарацыю. Публічнае такое пакланенне Хрысту ў святых дарах, і хрысціяне ад пачатку таксама пачалі практыкаваць гэта, але таксама дазрэлі да таго, каб выходзіць звонку з Найсвяцейшым сакраментам і публічна перажываць такую маніфестацыю веры. І гэта ў традыцыі, самі заўважаеце, вельмі прынялося. Асабліва гэта звязана з урачыстасцю Найсвяцейшага цела і крыві Пана. Гэта сапраўды для веруючых людзей знак таго, што гэта не проста звычайны белы хлеб, а гэта Хрыстос, які урачыста выходзіць са сваім народам на працэсію, каб паблагаслаўляць людзям, іх дамам, іх палям і іх штодзённаму быту. І гэта традыцыя, яна вельмі глыбокая, і людзі перажываць яе сапраўды так пабожны. З традыцыяй благаслаўлення на 4 кантыненты, пэўна, свету, таксама звязана з тым, што Гасподзь благаслаўляе кожнаму кутку зямлі. І выбіраецца адпаведна Евангелій, каб Словам Божым гэта было прапітана. І таксама, як святар благаслаўляе на 4 стараны свету, на ўсе бакі, азначаючы тым, што Гасподзь сваім благаслаўленнем ахоплівае ўсе краіны зямлі. Сёння гэта урачыстасць падкрэслівае данёсласць Божага дару, якім з'яўляецца дар Еўхарыстыі для касцёла. І заўважце, у традыцыі так ужо фармавалася гэта свята пасля усіх галоўных пасхальных урачыстасцяў. Уваскрашэнне Пана, у небаўшэсце Пана, потым спасланне Духа Святога, Святой Тройцы. І пасля Святой Тройцы перажываецца эта ўрачыстасць Божага цела, каб мы, напэўна, не думалі ўжо пра некую такую штодзённасць у нашым жыцці, але прыпаміналі, што Христос сярод нас ён астаўся. Ён не толькі ўвайшоў на нябёсы і спасылае нам Духа Святога, але ён ёсць з намі. Тут, у даны момант, у Найсвяцейшым сакраменце няспынна прабывае, кормячы нас сваім целам і кроўю. І гэта ўрачыстасць, яна асаблівым чынам падкрэслівае гэту жывую прысутнасць сярод нас Хрыста.